zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Oczy moje są zawsze zwrócone ku Panu, bo On uwalnia moje nogi z sidła. Wejrzyj na mnie i zmiluj się nade mną, bo jestem samotny i nieszczęśliwy. Tymi słowami Pisma Świętego rozpoczynam mszę świętą, na którą gromadzimy się w ten niedzielę wieczór, przeżywając trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Z ufną wiarą, mocną nadzieją przedstawmy Panu Bogu nasze prośby, nasze intencje, otwierając nasze serca na Bożą łaskę, która tak hojnie spływa na nas w szczególnym tym czasie, świętym czasie Wielkiego Postu, w czasie przemiany, w czasie zadumy nad sensem naszego życia i nad tą Bożą łaską godności dzieci Bożych. A msza święta koncelebrowana jest sprawowana. Jeden z kaplanów modli się o zdrowie, Boże błogosławieństwo dla Natalii Żukowskiej z okazji 40. rocznicy z dnia urodzin. O opiekę Matki Bożej potrzebne łaski dla niej na dalsze lata życia. Drugi kaplan modli się jako podziękowanie Panu Bogu za przeżyte 85 lat Jadwigi z prośbą o potrzebne łaski, opiekę Matki Bożej dla niej i dla całej rodziny. A my przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiluj się nad nami. Panie, zmiluj się nad nami. Chryste, zmiluj się nad nami. Chryste, zmiluj się nad nami. Panie, zmiluj się nad nami. Panie, zmiluj się nad nami. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty nam wskazałeś jako lekarstwo na grzechy post, modlitwę i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się
do przewinień, które obciążają nasze sumienia i podźwignij nas w swoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Зиходу. У тыя дні Моисей пасвіў авечак з цесця свайго Етры, святара Мадыянскага, і завёў ён авечак далёка ў пустыню, і прыйшоў да Гарэба Божай гары, і з'явіўся яму анёл Пана у полымі агню з сярэдзіны цярнёвага куста. І бачыў ён, як куст палаў агнём, але не згараў. І сказаў Моисей: «Падыду я бліжэй і пагляджу на гэтую вялікую з'яву, чаму куст не згарае». Убачыў Пан, што ён наблізіўся, каб паглядзець, і паклікаў яго з сярэдзіны куста, кажучы: «Моисей, Моисей». Той адказаў: «Вось я». І сказаў Бог: «Не набліжайся сюды, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, гэта святая зямля». І сказаў яшчэ: «Я Бог айца твайго, Бог Абрагама, Бог Ісаака і Бог Якуба». І схаваў Моисей твар свой, таму што баяўся паглядзець на Бога. І сказаў Пан: «Я добра бачыў пакуты народа майго ў Егіпце. Я чуў крык яго за прыгнята яго. Я ведаю яго цярпенні, таму сышоў я, каб вызваліць яго з рук егіпцянаў і вывесці яго з гэтай зямлі у зямлю добрую і прасторную, дзе сочыцца малако і мёд». І сказаў Моисей Богу: «Вось я прыйду да сыноў Ізраіля і скажу ім: Бог айцоў вашых паслаў мяне да вас. А калі яны спытаюцца ў мяне, якое ў яго імя, што адказаць мне ім?» Тады сказаў Бог Моисею: «Я ёсць і які ёсць». І сказаў: «Так скажаш сынам Ізраіля: які ёсць паслаў мяне да вас». І гаварыў далей Бог Моисею: «Так скажа сынам Ізраіля: Пан Бог айцоў вашых, Бог Абрагама, Бог Ісаака і Бог Якуба паслаў мяне да вас. Гэта імя маё навекі, і гэты напамін пра мяне з пакалення ў пакаленне». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Dzieła Pana są sprawiedliwe,
wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Czytanie pierwszego posłania świętego apostoła Pawła do Koryntianów. Не хочу, браты, как вы не ведали, что отцы наши усе были под облаком, усе прошли просмора, усе хрестились за Моисеем, у облаку и у моря, и усе ели тую самую духовную ежу, усе пили той самый духовный напой, бо пили с духовной скалы, что сподорожничало им, а скалою был Христос. Однак больше з их не уподобал Бог, тому яны были загублены у пустыни. Гэта адбылося, як, напрыклад, для нас, каб мы не пожадали благога, як жадали яны. Не наракайте, як некоторые з их наракали и загубили от загубителя. Усё гэта здарылася з імі, як прыклад на будучыню, бо напісана дзеля павучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Таму, калі некаму здаецца, што ён стаіць, няхай глядзіць, каб не упасть. Гэта Слово Божие. Dziękuję. Nie będą dzięki. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie. У той час прийшли некоторые и рассказали Иисусу про галилеян, кров яких пивозмешал с их ахвярами. Иисус отказал им на гэтае. Думаете, что гэтые галилеяне были большими грешниками за усіх галилеян, бо так потерпели? Не кажу вам, але калі не покаетеся, усе так само загинете. Думаете, что те 18, на яких звалилася Силамская вежа и забила их, были больше виноваты за усіх людей, якія жили у Иерусалиме? Не кажу вам, калі не покаетеся, усе так само вы загинете. И рассказал воз якую приповесть. Один человек мел у винограднику своим посадженную смоковницу и пришел шукать плоду на ёй, и не знайшов, и сказал виноградару: «Вось я 3 год приходжу шукать плоду на гэтай смоковницы, и не знаходжу, сячы яе.
Навошта яна займае зямлю? Але той сказаў яму ў адказ: Пане, пакінь яе на гэты год, і абкапаю яе, і абкладу угнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы перажываем тыдзень, нядзелю Карытаса нацыянальнага, таму уважліва паслухаем пасланне на трэцюю нядзелю Вялікага посту на нацыянальны дзень Карытас. У трэцюю нядзелю Вялікага посту, якая сёння прыпадае на 23 сакавіка, у каталіцкім касцёле ў Беларусі традыцыйна азначаецца нацыянальны дзень Карытас. З гэтай нагоды супрацоўнікі дабрачыннага каталіцкага таварыства Карытас скіроўваюць сваю падзяку ўсім тым, хто сваёй малітваю, падтрымкаю і ахвярнасцю прычыняецца да справы міласэрнасці ў касцёле. Дарагія браты і сёстры, мы ўсе разам з вамі перажываем чарговы Вялікі пост. Як вядома, гэта асаблівы час магчымасцяў для ўзбагачэння свайго духоўнага жыцця. Прымаючы ўдзел у набажэнствах, прыступаючы да святых сакраментаў, мы наталяемся Божай ласкай, становімся моцнымі духоўна, каб адкінуць далей ад сябе подступы злога духа. Мы звяртаем сваю увагу на добровольное адрачэнне ад нейкіх прыемнасцяў і посцім. Аднак мы дакладна ведаем, што каб быць сапраўдным хрысціянінам, недастаткова толькі прысвячаць свой час на малітву і посціць. Неабходна таксама праяўляць любоў, міласэрнасць і спагаду. Папа Бенедыкт XVI у энцыкліцы «Бог ёсць любоў» піша: «Любоў да бліжняга, якая грунтуецца на любові да Бога, з'яўляецца перш за ўсё абавязкам кожнага веруючага, а таксама абавязкам усёй касцёльнай супольнасці на кожным яе ўзроўні. Любоў – гэта наш святы абавязак. Менавіта таму асабліва падчас Вялікага посту мы разважаем пра яе на парафіяльных рэкалекцыях. Пра гэтую любоў нам нагадваюць святары падчас сваіх казанняў. Яскравым прыкладам ахвярнай любові да бліжняга з'яўляецца святая маці Тэрэза з Калькуты. Папа Францішак пажадаў, каб яе ўспамін адзначаўся ў каталіцкім касцёле 5 верасня. Гэтая святая праз сваё непростое служэнне паказала, як любіць бліжняга, нават калі ён адкінуты ўсім грамадствам. Пост без міласэрнасці – гэта нішто, казаў святы Аўгустын. У трэцюю нядзелю Вялікага посту па ўсёй Беларусі ва ўсіх парафіяльных супольнасцях адбываецца збор сродкаў на патрэбы Карытас. Карытас – гэта касцёльная структура ў нашых дыяцэзіях, якія адказваюць за арганізацыю і рэалізацыю дапамогі тым, хто найбольш гэтага патрабуе. Мы ведаем, што вы, дарагія браты і сёстры, стараецеся ў сваім штодзённым жыцці дапамагаць тым, хто ў патрэбе. У многіх з вас з гэтым звязана і вашая праца. Таму сёння хочам сказаць шчыры дзякуй усім тым,
хто праз сацыяльнае служэнне дапамагае адзінокім, пакінутым, хворым і бедным людзям. Шчыры дзякуй выказваем вам, дарагія браты і сёстры, за вашыя ахвяраванні, якія складваеце на патрэбы Карытас. Усе гэтыя сродкі накіроўваюцца на арганізацыю дабрачыннай дзейнасці каталіцкага касцёла ў Беларусі. Разам з каталіцкімі і замежнымі фондамі у 24 годзе нам у Беларусі удалося дапамагчы больш чым 46 000 чалавек. Гэта перад усім людзі з інваліднасцю, старэйшыя і адзінокія асобы, шматдзетныя сем'і і людзі без пастаяннага месца жыхарства. Гэтая дапамога стала рэальнай толькі дзякуючы вашаму добраму сэрцу і дапамозе нашых братоў і сясцёр католікаў з іншых краін. Канешне, у параўнанні з мінулымі стагоддзямі сучасныя грамадствы пайшлі далёка наперад у сацыяльнай дапамозе людзям. Сёння шмат прасцей атрымаць якасную медычную дапамогу. Існуюць дамы для састарэлых, інтэрнаты і прыёмныя сем'і. Аднак ніводная інстытуцыя не заменіць чалавеку чулага і любячага сэрца. Праявіць сваю міласэрную любоў можна вельмі малым коштам або зусім бясплатна. Дастаткова цёплага слова, звычайнай увагі ці проста размовы. Давайце азірнемся навакол. Можа, хтосьці зусім адзінокі сярод нас. Можа, хтосьці не можа справіцца са сваім прыгнечаным станам. Мы ўсе хочам быць любімымі і таксама, каб нас заўважалі, як дарослыя, так і дзеці. Няхай у гэты святы час пакаяння і навяртання у нас будзе больш братняй любові і міласэрнасці. У сваім пасланні на Вялікі пост святы айцец Францішак нагадвае нам, што хрысціяне пакліканы падарожнічаць разам, а не як адзінокія падарожнікі. Дэвіз юбілею 2025 года гэта «Пілігрымы надзеі» прыпамінае нам, што наша жыццё гэта таксама пілігрымка. Давайце ісці ў гэтай пілігрымцы разам, дапамагаючы тым, хто стаміўся, хто паранены, хто блукае на свайму шляху. Няхай Панна Марыя, Маці надзеі, заступаецца за нас і суправаджае нас у нашай жыццёвай вандроўцы. Давяраючыся вашым малітвам, дырэктары Карытас Беларусі. Powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba,
siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówi przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życie wiecznego w przyszłym świecie. Amen. З удячностью за дар веры и ласку Святого Христу узнесем наши молитвы до Пана. Молимся за Святый Костел, как нес людям Божие пробачение и надею на новое життя. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, как они заховывали верность Богу и Евангелию. Тебе просим. Вислух Молимся за людей, які відвернулися від Бога, щоб вони прийняли Його Слово і отримали ласку навертання. Тебе просим. Молимся за тих, хто у хуткім часі прийме сакрамент Святого Христу, щоб Христос щодро одарив їх своїми ласками. Тебе просим. Молимся за тих, дякуючи кому ми прийшли до віри, щоб Бог узнагородив їх і одарив своїм благословенням. Тебе просим. Молимся об ласці, здоров'я і Божого благословення для Наталії Жуковської з нагоди 40-го дня народження, об опеці Матці Божої і усіляких потрібних ласк на дальніші годи її життя. Тебе просим. Молимся, подяка Пану Богу за прожитых 85 годов от Ядвиги с просьбой об усіляких потрібних ласк, опеці Матці Божої, даров Духа Святого для яє і цілої усієї сім'ї. Тебе просим. Молимся за нас тут присутних, щоб ми годно підрихтувалися до зустрічі з увоскреслим Паном у вічності. Тебе просим. Добрий Боже, Ти покликав нас до уділу у Твоїм вічним житті, учини просим, щоб наше життя на землі було згодне з обіцяннями, даденими під час Святого Христу, праз Христа Пана нашого. Amen. Близkie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przez tę ofiarę pojednania odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy umieli przebaczyć naszym braciom przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem pozwalasz Twoim wiernym co roku z oczyszczoną duszą radośnie oczekiwać świąt wielkanocnych, aby gorliwie oddając się modlitwie i dzielom miłosierdzia przez uczestnictwo w sakramentach odrodzenia osiągnęli pełnię dzieciństwa Bożego. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tego dnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata,
dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Oj, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, i jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, i jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pójdź do Jezusa, do niebios bram, w Nim tylko szukać pociechy nam.
Módlmy się. Boże, Ty nas karmisz na ziemi chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu ukazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння трэцяя нядзеля Вялікага посту. Нагадваем, што набажэнства крыжовага шляху кожную пятніцу пасля ранішняй вячэрняй святой імшы. Крыжовы шлях для дзяцей у суботу ў 16 гадзін. У сераду пасля ранішняй вячэрняй імшы, а таксама ў нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін набажэнства песні жальбы. Рэкалекцыі 2, 3 і 4 красавіка. За ўдзел у рэкалекцыях, набажэнствах, песні жальбы і крыжовым шляху можна атрымаць поўны адпуст. Захвочым у часе Вялікага посту паклапаціцца пра нашых хворых, каб яны маглі прыступіць да споведзі і святой камуніі. Можна запісаць адрасы хворых і на гэты чацвер у канцылярыі. У аўторак 25 сакавіка адзначаем урачыста звеставання Пана. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 8, 10 і 18 гадзін. Гэты дзень адзначаецца як дзень святасці жыцця. На святую імшу 18 гадзін запрашаем бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні, аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. Таксама ў гэты дзень будзе магчымасць прыняць духоўнае ўстанаўленне народжанага дзіцяці. Гэта спецыяльная малітва, у рамках якой на працягу 9 месяцаў кожны дзень молімся за ненароджанае дзіця, якому загражае смерць праз грэх аборту, каб Бог даў любоў у сэрцы іх бацькоў, каб бацькі прынялі гэтае дзіця. Вядома, гэта дзіця вядома толькі Пану Богу, але мы менавіта праз нашу малітву такім чынам можам далучыцца да гэтай справы абароны чалавечага жыцця. У аўторак складковай імшы за памерлых у 10 і ў 18 гадзін, а ў 7:30 гадзінкі. Наступную нядзелю у нашу парафію прыедзе ксёндз Дмітрый Леўчык, пробашч парафіі святога Юзафа Рамесніка і благаславёных сясцёр мучаніц у Лідзе. Гэта маладая парафія, якая з'явілася некалькі гадоў таму, і цяпер яны там будуюць касцёл. Ксёндз Дмітрый будзе на працягу дня абвяшчаць Божае Слова, а пасля кожнай святой імшы будзе збіраць ахвяраванні на будаўніцтва касцёла ў скарбонку пры выхадзе з касцёла. Захвочваем дапамагчы, хто мае такую магчымасць, каб людзі ў гэтай маладой парафіі таксама маглі як найхутчэй маліцца ў сваім касцёле. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі пана нашыя парафіяне Геннадзій Юрэвіч, 55 гадоў, Пётр Серпейка, 77 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць Пане. Вечны адпачынак рачым даць Пане. Światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпачынак рачым даць Пане. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым новы распачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся аб плённым перажыванні перыяду Вялікага посту і рэкалекцыі, таксама пабожным святкаванні Вялікадня для ўсёй нашай парафіі. Памолімся таксама за ўсіх працаўнікоў, валанцёраў і ахвярадаўцаў Карытас, а таксама ў інтэнцыі ўсіх справаў міласэрнасці, якімі яны займаюцца. Под Твою обронę Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska. módl się za nami. Цяпер прымем Божае благаслаўленне на гэты тыдзень, які распачынаем.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Przypuść, Panie, przypuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przypuść, Panie, przypuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przypuść, Panie, przypuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało